У вёсцы Аксакаўшчына каля клінічнай больніцы знайшлі цела міліцыянта. Загінулы дзяжурыў на аб'екце. Пра гэта паведаміў тэлеграм-канал Нік і Майк і пацвердзілі чытачы парталу «Зеркала». Афіцыйнай інфармацыі пра здарэнне пакуль няма. Гэта аб'ектыў, агляд галоўных падзеяў дня. З вамі Юлія Лабанова. Вітаю і сёння ў выданні. Чарговае гучнае затрыманне. За што ў няміласць трапіў міністр лясной гаспадаркі. Улічваючы ўзровень карупцыі ў дрэваапрацоўцы, то пасадзіць заўсёды ёсць за што. Тых, хто гэта пакрывае. З другого боку, узнікае пытанне, чаму менавіта цяпер. Сакрэтны дэпартамент МУС, за кім сочыць беларуская выведка. Департамент фактически сегодня занимается тем, что работает против граждан Республики Беларусь, добросовестных и добропорядочных граждан. Узгаранне нафтабазы ў Бранску. Ва ўкраіне ж не сціхаюць абстрэлы акупантаў. Я от лица всех мариупольцев обращаюсь ко всему миру. Помогите нам, пожалуйста. Губазік затрымаў міністра лясной гаспадаркі Віталя Дрожжу. Ён прабыў на пасадзе роўна 4 гады, а прызначылі яго пасля буйнога карупцыйнага скандалу. Што магло стаць фармальнай і рэальнай прычынай для затрымання Віталя Дрожжа? Зміцер Міцкевіч. Паводле папярэдняй інфармацыі, прычынай затрымання міністра лясной гаспадаркі магло быць атрыманне хабару. Адметна, што адносна нядаўна падчас сакавіцкай нарады з удзелам у тым ліку Дрожжы Лукашенко назваў магчымыя прычыны ягонага арышту. Есть случаи искажения информации о фактически выполненных работах. Но это так называемые приписки. За это кто-то может сесть просто в тюрьму. Я вас предупреждаю. Не всегда обеспечивается надлежащий учет заготовленной древесины, что создает предпосылки для коррупционных проявлений и воровства. І ўсё ж хабарніцтва прычына хутчэй фармальная, лічыць кіраўнік аддзелу расследавання ў Белсату Станіслав Івашкевіч. У праграме «Давайце разбірацца» на Белсаце неаднаразова выкрываліся карупцыйныя схемы ў дрэваапрацоўцы, аднак яны рэдка выклікалі рэакцыю з боку афіцыйнага кіраўніцтва Беларусі. У прынцыпе, улічваючы ўзровень карупцыі ў дрэваапрацоўцы, то пасадзіць заўсёды ёсць за што. Тых, хто гэта пакрывае, мы рабілі на Белсаце перадачы «Давайце разбірацца», расследаванне пра тое, як, напрыклад, мадэрнізаваўся фандок, як там закупалі за шматразовую кошт абсталявання. Але з другого боку узнікае пытанне, чаму менавіта цяпер, таму што доўжылася гэта заўсёды. Адной з прычынаў затрымання Віталя Дрожжы можа быць правал загаду Лукашэнкі наконт перанакіравання экспарту беларускай драўніннай прадукцыі з захаду на ўсход. Летась з Беларусі экспартавалі драўніны і прадуктаў з яе на 2 мільярды 300 мільёнаў долараў, з чаго амаль 1,5 мільярда ў еўразвяз. Пасля ўвядзення еўразвязам поўнай забароны на пастаўкі з Беларусі 9 сакавіка было страчана больш за 60% рынку. Хоць Дрожжа супакойваў працаўнікоў лясной гаспадаркі. Маўляў, знойдзем іншыя рынкі для экспорту. На Европейский Союз у нас с вами в ближайшее время не будет возможности выгружаться. Но у нас есть полное понимание того, что мы будем работать на китайский рынок. Наверное, будет определенное падение по цене. Наверное, будет определенное неудобство по логістике. Таксама адмыслоўцы сцвярджаюць, што кепскія ўмовы для экспарту супалі з істотным павелічэннем аб'ёмаў высякання лесу ў спадзеве на выгадны продаж у Еўропе. Адпаведна, пры росце выдаткаў прыбыткі рэзка скараціліся. Нават пастаўкі ў другі бок, на Кітай, куды, в прынцыпе, ідзе вялікая частка ішла беларускага экспарту, таксама могуць зазнаваць істотныя праблемы з-за таго, што ў Беларусі адабралі гэтак званы сертыфікат FSC. FSC, Forest Stewardship Council, это міжнародная арганізацыя, якая гарантуе тое, што лес быў здабыты пры выкананні ўсіх экалагічных, этычных і іншых нормаў. І, в прынцыпе, самім кітайцам гэты сертыфікат можа быць і пляваць дзе-нідзе, але рэч у тым, што яны істотную частку сваёй прадукцыі экспартуюць у той жа еўразвяз, у Злучаныя Штаты. У самім жа міністэрстве лясной гаспадаркі арышту Дрожжы не пацвярджаюць. Кажуць, што кіраўнік на бальнічным. Зміцер Міцкевіч, Белсат. Пад шыльдамі навукова-даследчых установаў на тэрыторыі вайсковых частак, ды нават проста у суседнім будынку можа мясціцца аддзяленне сакрэтнай службы Міністэрства ўнутраных справаў. Рассакрэчваюцца гэтыя адрасы ў чарговым расследаванні, апублікаваным ініцыятываю «Байпол». Падрабязней у наступным матэрыяле.
В истории ДУОРТ, как самой секретной некогда службе МВД, Байпол на этом ставит жирную точку. Департамент забеспячэння аператыўна-вышуковай дзейнасці ДЗАВД, ці ў рускамоўным скарачэнні ДООРТ, структура Міністэрства ўнутраных справаў фактычна выведка, што займаецца назіраннем, праслухоўваннем, сачэннем ды іншымі негалоснымі методамі працы. Поскольку на сегодняшний день Министерство внутренних дел фактически превратилось в политический сыск, то и этот департамент фактически сегодня занимается тем, что работает против граждан Республики Беларусь, добросовестных и добропорядочных граждан, которые знают Конституцию нашей страны и которые пытаются отстаивать свои права и свободы. У адным з папярэдніх расследаванняў Байпол ужо распавядаў пра дзейнасць ДЗАВД. Сённяшні ж выпуск прысвяцілі расшыфроўванню легендаваных арганізацыяў, то бок арганізацыяў з канспірацыйнай легендай, пад чыёй шыльдай насамрэч працуюць структуры дэпартаменту. Вот здание ДУОРТ, располагающееся по сегодняшнему юридическому адресу Государственного научно-исследовательского учреждения Белкомсистем, город Минск, улица Геологическая, 76. Здесь дислоцируется одно из подразделений наружного наблюдения. Белкомсістем зусім не адзіная легендаваная арганізацыя. Дзяржаўная праектная установа «Гразалит», напрыклад, у Менску месціцца проста на тэрыторыі вайсковай часткі. Одноэтажный универсам «Соседи», в подвале которого под странным порядковым номером 90 располагается, цитируем, помещение, специализированное для органов государственного управления, обороны, государственной безопасности, внутренних дел. А на человеческом языке попросту ТИР. Байполаўцы дзякуюць за атрыманую інфармацыю новаму кіраўніку ДЗАВД палкоўніку Андрэю Паршыну, які яшчэ нядаўна кіраваў губазікам, і папярэджваюць, што маюць яшчэ шмат інфармацыі. Рассекречивание, повторю, этих объектов должно по всем правилам влечь их передислокацию и новое легендирование. Однако это очень и очень большие деньги. Поэтому никто этим заниматься не будет. Этого нет ни средств, ни физических, ни материальных. Кожная ж чарговая публікацыя Байпол наносіць чарговую незаменную страту цяперашняй уладзе, перакананы Олег Талерчык. Ірына Дарафейчук, Белсат. У Мінскім гарадскім судзе пачаўся разгляд справы валанцёраў вясны Марфы Рабковай, Андрэя Чапюка і 8 палітзняволеных анархістаў. Іх абвінавачваюць паводле 10 артыкулаў крымінальнага кодексу, сярод якіх стварэнне экстрэмісцкага фармавання, арганізацыя і ўдзел у масавых беспарадках. Паседжанне зрабілі закрытым, бо ў матэрыялах справы нібы ёсць матэрыялы экстрэмісцкай скіраванасці. Дзяржаўны абвінаваўца Роман Безюк, суддзя Сергей Хрыпач. Агулам у справе 160 тамоў, гэтак Марфа Рабкова і іншы фігурант, нібыта арганізавалі падпал будынку падатковай адміністрацыі ў Гомлі ў 2017-м. Астатнія абвінавачаныя паводле матэрыялаў справы кінулі дымавую шашку ў будынак абласнога ўпраўлення «Губазік» Міністэрства ўнутраных справаў у верасці ў 2016-м. Цягам наступных 4 гадоў быццам бы пашкодзілі некалькі банераў і будынак Белтэлерадыёкампаніі. Блакавалі дарожны рух у Берасці і заклікалі нанесці шкоду нацыянальнай бяспецы Беларусі. Злучаныя Штаты Амерыкі паабяцалі ўкраіне новую ваенную дапамогу, фінансаванне і боепрыпасы на суму больш чым $465 мільёнаў. Гэтаксама Джо Байден пацвердзіў сустрэчу амерыканскіх чыноўнікаў з прэзідэнтам Уладзімірам Зеленскім. Баі за незалежнасць Украіны працягваюцца. На Харкаўшчыне праз абстрэлы расійскіх войскаў загінулі 3 у Вінніцкай вобласці, 5. Хроніка военных падзеяў у матэрыяле Ярослава Стешыка. Расійскае міністэрства абароны паабяцала рэжым цішыні каля заводу «Азоўсталь» у Марыуполі о 14 гадзіне і запрасіла марыупальцаў, якія хаваюцца ў бункеры заводу, выходзіць адтуль. Але потым стала вядома, што гэта толькі словы, бо Расія не дала гарантаў бяспекі тым, хто хацеў бы эвакуявацца гуманітарным калідорам. На Донецкім і Таўрыцкім кірунку праціўнік здзейсніў артылерыйскія абстрэлы пазіцыяў збройных сілаў Украіны. У Марыуполі вораг ажыццявіў ракетна-бомбавыя ўдары па пазіцыях нашых войскаў на тэрыторыі заводу «Азоўсталь». У бункеры «Азоўсталі» ад бамбёжак і зачыстак хаваецца каля 1000 марыупальцаў, вельмі шмат дзяцей. Байцы палку «Азоў» надаюць ім ахову і дапамогу, дзеляцца ежай. Марыуполь цалкам заблакаваны расійскімі войскамі.
Я от лица всех мариупольцев обращаюсь ко всему миру. Помогите нам, пожалуйста. Мы хотим жить в своем городе, в своей стране. Мы хотим жить нормально, спокойно. Нам надоели эти бомбардировки, эти постоянные авиаудары по нашей земле. Сколько это будет продолжаться? От кого нас здесь спасают? Я не понимаю. Помогите нам, остановите агрессию Российской Федерации против моей страны. Саюзнікі дапамагаюць чым могуць. Ва ўкраіну ўжо дастаўленыя першыя амерыканскія гаўбіцы калібру 155 мм. Агулам іх будзе некалькі дзесяткаў. Таксама Пентагон пашырыць навучанне украінскіх вайскоўцаў, каб яны маглі карыстацца новай зброяй, якую перадаюць саюзнікі. Гэта адзін з асноўных вынікаў візіту ў Кіеў міністра абароны і дзяржаўнага сакратара ЗША. Россия терпіць паразу. Украина перамагае. Россия імкнулася цалкам падпарадкаваць Украину, пазбавіць яе суверэнітэту, незалежнасці. Гэтага не выйшла. Россия хотела скарыстаць всю моц сваёй арміі і гаспадаркі. І цяпер мы бачым адваротнае. Драматычна адсталае войска і эканоміка ў руінах у выніку санкцыяў і масавага сыходу з Расіі. Як паведаміў Тоні Блінкен, Злучаныя Штаты вяртаюць сваіх дыпламатаў ва ўкраіну. Таксама прэзідэнт Джо Байден прызначыць новага амбасадара ў Кіеве. Міністр абароны ЗША у сваю чаргу выказаў павагу і захапленне гераічнымі дзеяннямі украінскіх вайскоўцаў у абароне Кіева. Ллойд Остын сустрэўся ў тым ліку з міністрам абароны Украіны Алексеем Рэзнікавым і камандуючым збройнымі сіламі Украіны Валерыем Залужным. Мы тут, каб падтрымаць вас любым магчымым спосабам. Мы абяцаем даць дапамогу ў справе бяспекі на $1 мільярд у дадатак да іншых справаў, намі ўжо зробленых. Бліжэйшым часам Ллойд Остын збірае нараду міністраў абароны і галоўнакамандуючых дзяржаваў-саюзнікаў, каб паскорыць аказанне дапамогі для Украіны. Прыярытэты нашай сённяшняй сустрэчы – гэта зброя і падтрымка з боку ЗША і з боку нашых партнёраў, еўрапейскіх лідараў у пытанні моцы нашай арміі. Баявыя дзеянні працягваюцца. Украінскія вайскоўцы апублікавалі відэа знішчэння расійскай бронетэхнікі ў Запорожскай вобласці, а таксама як у Харкаўскай вобласці быў збіты расійскі бамбавальнік. Разам з тым, у самой Расіі адбываюцца выбухі. У Бранску у выніку меркаванага трапляння ракетаў загарэлася нафтабаза і военная база. І там былі вялікія аб'ёмы дызельнага паліва для расійскай арміі. А расійскія войскі абстралялі ракетамі чыгуначныя аб'екты ў Вінніцкай вобласці. Над Тэрнополем некалькі крылатых ракет расейцаў удалося збіць. Ярослаў Стешык, Белсат. Журналісты Белсату трапілі пад абстрэл паблізу Харкова. Тым часам у горадзе гучаць чарговыя выбухі. Расійскія войскі бамбяць Харкаў, дзе застаецца шмат мірных жыхароў. Як жыве адзін з самых буйных гарадоў Украіны у нашым сюжэце. Одна, вторая, там третья, 9 ракет прилетело. Сцяпан і ягоная жонка былі ў падвале, калі іхны раён пачалі бамбардаваць. Калі ўсё сціхла, яны забралі кошку, рэчы і з'ехалі з дому. Праз 1,5 месяца Сцяпан вярнуўся, бо гэта, кажа, ягоны дом, але жыць у ім амаль немагчыма. Видите, вот вырвало все. Окна пообрывало. Гэта Салтаўка, адзін з 3 раёнаў Харкова, што найбольш пацярпелі ад расійскіх абстрэлаў. У нас очень многие люди оказались сейчас без домов. На сегодняшний день у нас разрушено около 2000 зданий. Это, то есть, колоссальные цифры людей, которые остались без крова над головой. Проблема в том, что у нас нет городского транспорта. То есть метрополитен мы не можем запустить, потому что в данный момент это бомбоубежище. Часть автопарка городского, троллейбусов, трамваев, автобусов, они были уничтожены из-за обстрелов. Харкаў другі паводле насельніцтва горад Украіны. Да вайны тут жылі каля 1,5 мільёна чалавек. Цяпер ужо больш за 600 000 эвакуяваліся, але ёсць тыя, хто застаўся ў дома і выжывае без вады, газу і электрычнасці. Пустые дома, нас тут 10 человек осталось. И стреляют. Нема ні води, ні газу, ні один світ є. Слава Богу, світ. Так на електропечки готовлю їсти. Та кожен день і кожну ніч. Кожен день, нема ні одного дня спокійного. Виїхати куди-небудь, в мене нема куди їхати, родственників нема. Є в Одесі, так там теж таке саме було. Я вже адаптувалась, вже нічого не впливає на мене. Я не реагую на ці вистріли.
Якщо починає ближче десь там падати, так я тікаю в хату. Думаю так, якщо що случиться, то хоч будуть знати, хто погиб. А так де-небудь на дорозі то собаки кості порозволікають. У мясцінах, што кожны дзень зазнаюць абстрэлы, людзі практычна жывуць у падвалах. Ежу ім прывозяць валанцёры. Са словаў мясцовых жыхароў, нават пад моцнымі абстрэлами. Па ваду даводзіцца хадзіць на крыніцу або на раку. Таксама часта пад абстрэлами. Не кожны вытрымае такое жыццё. Уже 2 месяца мы почти тут живем, безвылазно. Дома жить очень опасно, потому что бомбят не только военные части, бомбят жилые дома. Убивают, осколки во дворах, снаряды, попадают четко в детские песочницы. Часцей за ўсё прылятае ў пэўныя раёны, але вайна адчуваецца ва ўсім горадзе. Многія прадпрыемствы закрыліся, людзі засталіся без працы і сродкаў да існавання. У горадзе ўведзеная коменданцкая гадзіна. Какие-то точечно предприниматели повыводили своих сотрудников на работу, но многие все-таки продолжают сидеть дома, и вот начинается у многих тот момент, когда просто не на что жить. Пакуль харкаўчане святкавалі Вялікдзень, іхны горад ізноў бамбілі. Бамбяць і сёння. Нягледзячы на гэта, камунальныя службы высаджваюць па ўсім горадзе кветкі. Ніка Несцярэнка, Белсат. Другі тэрмін прэзідэнцтва Эммануэль Макрон пераабраны кіраўніком Францыі. У другім туры прэзідэнцкіх выбараў Эммануэля Макрону свае галасы аддалі больш за 58% выбарнікаў. Ягоная суперніца, старшыня з крайняй правай партыі «Нацыянальнае аб'яднанне» Марин Ле Пен здабыла падтрыманне сузу. Разрыў склаў крыху больш за 17%. Перамога не была відавочнай, бо ў першым туры розніца паміж кандыдатамі складала ўсяго 6%. Сёлета ў чэрвені ў Францыі адбудуцца парламенцкія выбары, на якіх партыям абаіх кандыдатаў будзе неабходна пазмагацца за большасць у нацыянальнай асамблеі. Лідарка дэмакратычнай Беларусі з візітам у Берліне. Святлана Ціхановская сёння сустрэлася з мэрам нямецкай сталіцы Францыскай Гіфай, дэпутаткай Бундестагу Кляўдай Рот, спікерам нямецкага парламенту Бэрбаль Бас. Заўтра ў планах сустрэча з прэзідэнтам Нямецчыны. Пабачылася Святлана Ціхановская і з прадстаўнікамі аб'яднання беларусаў Нямецчыны разам, якія цяпер збіраюць гуманітарную дапамогу для Ўкраіны. Пры гэта наш наступны сюжэт, а пасля яго ў студыю вернуцца мае калегі, каб працягнуць жывы эфір, не пераключайцеся. Разом уже очень-очень много месяцев помогают белорусам. Сейчас вот случилась эта украинская беда и переключились на помощь украинцам. Очень быстро работают ребята с большим сердцем. И мы видим, сколько проектов здесь организовано. И помощь беженцев, да, какая-то вещевая, вот кушать здесь, покушать можно прийти. Выставку сделали для белорусов. Белорусские фотографы выставляются. Самое главное, что украинцы работают бок о бок с белорусами. Ён з'явіўся на 4-й дзень пасля неабвешчанай паўнамаштабнай вайны Расіі супраць Украіны. Вось на 4-й дзень мы зарганізаваліся. Спачатку гэта быў толькі склад. І ён далей склад існуе. Вось мы збіраем рэчы і адпраўляем гуманітарную дапамогу, медычную, гігіену, рэчы неабходныя на Украіну. І другая частка з таго, што прыносілі шмат рэчаў, убранняў. Мы адчынілі з нашымі партнерамі па Хаус-дэр-Штатыстык тут у Берліне цэнтр раздачы гуманітарнай дапамогі, менавіта такой вопраткі камп'ютараў, тэлефонаў і іншых рэчаў, якія нам прыносяць. Мы создали чат для волонтеров, потому что люди приходили и хотели помочь, не знали как. Мы создали телеграм-канал, чат, где могут люди общаться, волонтеры, которые хотят участвовать в этом, они могут прийти, записаться. На данный момент в телеграм-канале 1600 человек, которые относятся именно к этому складу. И там же также происходит консультация по другим вопросам.